Слава Ісусу Христу! Вітаем вас, дарагія слухачы! Сёння мы чытаем Евангелле паводле Мацвея, 17 раздзел, вершы з 14 па 23. Магчыма, кожнаму з нас знаёма пачуццё бяссілля. Калі мы імкнемся зрабіць добрае, дапамагчы ці выправіць сітуацыю, але ў нас нічога не выходзіць. Самавітыя вучні Хрыста апынуліся менавіта ў такім становішчы. Яны не змаглі дапамагчы хлопчыку, які пакутаваў. І збянтэжана пытаюцца, чаму мы не змаглі? Што адказвае ім Ісус? І як гэта гучыць праз стагоддзі да кожнага з нас? Разважаем разам з грэка-каталіцкім святаром, айцом Янам Майсейчыкам. Запрашаем да слухання. І калі яны прыйшлі да натоўпу, падышоў да яго чалавек, падаючы перад ім на калені і кажучы: «Господі, злітуйся над сынам маім, ён люнатык і цяжка церпіць, бо часта кідаецца ў агонь і часта ў ваду. І я прыводзіў яго да вучняў тваіх, і яны не маглі аздаравіць яго». Ісус жа, адказваючы, сказаў: «О пакаленне безвернае і сапсаванае, дакуль буду з вамі, дакуль буду цярпець вас, прыведзіце яго да мяне сюды». І забараніў яму Ісус, і дэман выйшаў з яго, і хлопец быў аздароўлены ў тую гадзіну. Тады вучні, падышоўшы да Ісуса на самоце, сказалі: «Чаму мы не маглі выгнаць яго?» А Ісус сказаў ім: «Дзеля недаверства вашага, бо сапраўды кажу вам, калі вы маеце веру, як гарчычнае зерне, і скажаце гары гэтай: перайдзі адгэтуль туды, дык яна пяройдзе, і нішто не будзе немагчымым для вас. Гэты ж род выходзіць толькі праз малітву і пост». Калі ж былі яны ў Галілеі, ён сказаў ім: «Сын чалавечы мае быць выдадзены ў рукі людзей, і заб'юць яго, і на трэці дзень ён воскрэсне». І яны дужа засмуціліся. Слава Ісусу Христу, дарагія сябры! У сённяшнім Евангеллі, якое мы толькі што з вамі праслухалі, асабліва ўражвае пытанне вучняў: чаму мы не маглі выгнаць яго? Яны не пытаюцца, чаму ты змог. Яны пытаюцца пра сябе. Яны ўжо мелі вопыт служэння, бачылі цуды, прапаведавалі. І раптам поўнае бяссілле, цалкавітая бездапаможнасць. Напэўна, кожны чалавек калісьці задаваў падобнае пытанне: чаму я не магу перамагчы свой грэх? Чаму не магу дараваць? Чаму не ўмею любіць? Чаму не даю рады стрымаць свой гнеў, раздражненне ці свой няўрымслівы язык? Чаму мае словы не дапамагаюць чалавеку, якому я хачу дапамагчы? Чаму мае малітвы здаюцца быць бясплоднымі? Мы прывыклі шукаць адказ у недахопе ведаў, досведу альбо здольнасцяў. Але Христос паказвае зусім іншую прычыну. Ён кажа: «Ад няверства вашага». На гэтыя словы важна звярнуць пільную ўвагу. Бо няверства – гэта не заўсёды адмаўленне Бога. Часам чалавек шчыра верыць, але ў цяжкую хвіліну ўсё ж больш давярае сваім сілам, чым Богу. Мы молімся, але ўжо загадзя ўпэўненыя, што нічога не зменіцца, што нічога мы не атрымаем. Мы просім, але не чакаем. Мы дзейнічаем, але нібыта без Бога. Таму Ісус гаворыць пра веру, падобную да гарчычнага зерня. Ён не патрабуе вялікае веры. Ён кажа пра веру сапраўдную, бо нават маленькае зерне мае ў сабе жыццё. Яно невялікае, але яно жыве. Так і вера. Справа не ў яе памеры, а ў тым, ці яна жывая. Пасля гэтага Христос кажа яшчэ адну дзіўную рэч: гэты род выганяецца толькі малітваю і постам.
Гэта азначае, што ёсць рэчы, якія немагчыма вырашыць толькі чалавечымі сродкамі. Некаторыя перамогі Бог дае толькі таму чалавеку, які навучыцца стаяць перад ім у пакоры. І адразу пасля гэтага Ісус пачынае гаварыць пра сваю муку. Быццам хоча сказаць: сапраўдная вера – гэта не ўлада над светам, а давер Айцу, нават тады, калі наперадзе крыж. Можа быць, сёння кожнаму з нас варта не пытацца, чаму Бог гэтага не зрабіў ці таго іншага, а задаць іншае пытанне: ці сапраўды я дазволіў яму дзейнічаць у маім жыцці? Бо вера – гэта няўпэўненасць у сабе. Вера – гэта адкрытасць для Бога. І менавіта тады тое, што здавалася немагчымым, становіцца магчымым праз ягоную ласку. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас в спокусу, але избав нас от зла. Аминь. Я яшчэ на чужыне, але прачуваю шчасце нябёсаў, ад зямлі маё сэрца імкне. Прагну бачыць высяў дзівосы, мне выгнання цяжар не цяжкі. Калі мару пра радасці час, клічуць родныя берагі. Палячу туды я ў першы раз, Божа, крылы мне падаруй. Прагну я паляцець у краю роднага вышыню, да цябе скарб каштоўны мой. Божа, крылы мне падаруй. Прагну я паляцець да цябе у нябесную вышыню, скарб каштоўны чакае дзе. Шчасця момант невымоўнага поўны, калі голас пяшчотны пакліча, упершыню зянні цудоўным я ўбачу Бога аблічча. Божа, крылы мне падаруй. Прагну я паляцець у краю роднага вышыню, да цябе скарб каштоўны мой. Божа, крылы мне падаруй. Прагну я паляцець да цябе у нябесную вышыню, скарб каштоўны чакае дзе. Прагну я паляцець да цябе у нябесную вышыню, скарб каштоўны чакае дзе.